Да майскіх свят музей гісторыі Вялікай Айчыны рыхтуе тэматычныя праграмы з паглыбленнем у розныя этапы гераічнай спадчыны савецкага народа. Так, адзін з праектаў раскажа о подвігу салдат Чырвонай арміі ў небе. Праекты 80-годдзю прысвячаюць юныя патрыёты. Ад добраўпарадкавання помнікаў і мемарыялаў да пошукавай дзейнасці на карысць гістарычнай праўды. А памяці удзячных нашчадкаў матэрыял Александры Гойтен. Память – это как клятва, наверное. Желтым пламенем жалит и жжет. Потому и живет бесконечность, что в ней долгая память живет. Сегодня мы – хранители памяти. Памяти о войне, о цене победы во имя мира. Ад пошукавай дзейнасці і працы з друкаванымі і онлайн-архівамі да унікальнай інтэрактыўнай карты, якая рэканструюе падзеі Вялікай Айчынай на тэрыторыі сучасных калодзішчаў. Мультыфарматны праект «Час вымяраецца памяццю» распрацавала каманда патрыётаў на чале з настаўніцай беларускай мовы і літаратуры Викторией Струневской. По списку, составленному председателем Калачанского сельского совета после Великой Отечественной войны, туда входило 20 погибших подпольщиков. У нас расширилось до 31. И вот эта работа, кстати, в интернете, это формирование медиакультуры у ребят. Если вы обратите внимание, все стенды, все экспозиции представлены небольшими QR-кодами, где мы учимся создавать эти медиапродукты, чтобы уметь презентовать себя миру. Новыя імёны падпольшчыкаў, якія вялі барацьбу з нямецка-фашысцкімі захопнікамі, увайшлі ў альманах невядомыя героі вядомай вайны. У тым ліку за такую актыўную дзейнасць вучні сярэдняй школы ў Калодзішчах першы ў Мінскай вобласці удостоены ганаровага звання юныя миротворцы. Увлекаюсь больше всего историей, и мне нравится то, что мы делаем. Я считаю, что наш народ должен знать о тех героях, которые помогли в победе Великой Отечественной войны, и поэтому мы с ребятами создаем и проводим исследовательскую работу. Мы делали ролик и участвовали в конкурсе «Школа мира» и ездили в Витебск на третий этап республиканского фестиваля детского миротворчества «Дети за мир». И там нам присвоили это звание. Патрыятычны аўтапрабег – яшчэ адзін знакавы праект школы міру. Штогод у святочныя майскія дні у навігатары вучняў, бацькоў і настаўнікаў месцы баявой славы малой радзімы. Маршрут у 36 кіламетраў чакае і сёлета з асаблівай пашанай у гонар 80-годдзя вялікай перамогі. Пошукавая і навуковая праца, сустрэча з ветэранамі, урокі мужнасці і творчыя конкурсы, прысвечаныя Дню перамогі. Школьны музей у Калодзішчах у першую чаргу прастора для паглыблення ў гісторыю у доступных і займальных форматах для вучняў розных узростаў. Изучение прошлого – это очень интересно, как люди жили раньше, что происходило, какие события. Также лучше узнать про наш поселок, про героев нашего поселка. Познание чего-то нового и сопоставление разных фактов с историей. Мне просто интересно это изучать. На крылах перамогі у музеі гісторыі Вялікай Айчынай вайны тэматычныя праграмы з паглыбленнем у розныя этапы гераічнай спадчыны савецкага народа. Так, адзін з праектаў раскажа аб подзвігу Чырвонай арміі ў небе. В форме квеста наши юные посетители, семейные посетители проходят и выполняют различные задания, а затем уже подготовленные летчики, если так можно назвать, должны будут выполнить особую миссию – доставить Знамя Победы в Москву. На пляцоўцы побач са стэлай Мінску горада-героя прыпаркаваны унікальны экспанат – савецкі самалёт Лі-2. У салон можна будзе патрапіць і адчуць дух пераможнага мая. Адкрыецца інтэрактыўная праграма «Крылы перамогі» 4 мая. Александра Гойтен і Сергей Мацвейчук, Мінск. У Беларусі беражліва захоўваюць традыцыі продкаў з ткацтвам. Звязана шмат старажытных